Ну, хотелось бы нам с Анатолием Ивановичем звернуться і да таварыства экскурсаводаў і перакладчыкаў, наогул усіх экскурсаводаў, якія водзяць экскурсіі па гістарычным мясцінам, займаюцца краязнаўствам, зразумела. Адштурхнуся я ад нашого агульнага з вами проекта, які называецца «Фэст экскурсаводаў», які ўжо усталяваўся, стаў моцным. Зараз тысячи экскурсій праводзяцца да Дня помнікаў і гістарычных мясцін, міжнароднага дня помнікаў і гістарычных мясцін. І вот вы, як людзі, якія займаецеся краязнаўствам, ці патрэбна вам краязнаўчая газета? Мы ж з вами разам некалі рабілі публікацыі спецыяльныя ў краязнаўчай газеце, публікацыі экскурсіяў. І гэта, на наш погляд, давала свой плён. Не выпадкова ж краязнаўчая газета і Беларускі фонд культуры разам з вами прыйшлі да высновы, што неабходны такі фэст экскурсаводаў. Таму вось гэтае нас падштурхоўвае яшчэ да адной прапановы. Прапановы падумаць, якія новыя экскурсіі можна было пракласці па гістарычным памятным мясцінам нашай краіны. Уносьце такія прапановы у краязнаўчую газету. Пішыце ў Беларускі фонд культуры. Падказваю, адзін з такіх маршрутаў мог бы аб'яднаць двух Міцкевічаў. Міцкевіча Якуба Коласа і Міцкевіча Адама, якія нарадзіліся та побач, недалёка адзін аднаго, якія пісалі пра адзін народ. Адзін пісаў пра шляхту, другі пісаў пра мужикоў. Анатолий Иванович правильно падказвае. А разам яны пісалі пра наш народ. Вот это одна з экскурсій, якая могла нас с вами об'яднаць. Но это не только объединять нас с вами, а она могла поширить географию экскурсийную за межи Беларуси. Потому что один из этих Мицкевичев это и Польша, и Вильня. Это могли быть международные заодно туристичные маршруты. А с другого боку, мне падаецца, что сам гэты рух мог бы яшчэ як минимум два аспекты закрануць. Як вы глядзіце на гэта? Калі б краязнаўцы, калі едуць нават па знакамітых маршрутах, не абыходзілі сваёй увагай тыя ж школьныя музеі, якія створаны ў школах, калі б нагадвалі пра іх або заглядвалі туды. Па-першае, яны маглі б падказаць музеям, калі нешта там патрэбна была дапамога метадычная, як лепш зрабіць, а з другого боку гэта ўводзілася в абіход шырокаму колу людзей. І людзі б ведалі, што можна пайти ў школьны музей, дзе даведацца шмат таксама гісторыі. Гэта было б, на мой погляд, карысным і патрэбным для абодвух бакоў. Ну і, канешне, гэта магло б таксама закрануць яшчэ адзін аспект. Гэта аграсядзібы, якія таксама маюць цікавасць, але і маюць яшчэ музейныя характарыстыкі, дзе сабраны часта вельмі шмат музейных экспанатаў, якія унікальныя народнага побыту і якія не заўсёды ўведзены пакуль што ў абіход. І калі б нават па ходу, што называецца, іншых турыстычных маршрутаў расказваць і пра гэта, можна было б зрабіць карысную справу па пашырэнню ведаў пра гісторыю нашай агульнай краіны. Як вы на гэта глядзіце?